Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Сіла ў адзінстве. У Хойніцкім раёне праходзіць 22-й абласны турслёт працоўнай моладзі. Папаўненне афіцэрскага корпуса. На заставе «Новая Гута» прынялі ў строй маладых пагранічнікаў. Мост сяброўства. На Гомельшчыну прыбыла дэлегацыя в'етнамскага нацыянальнага прафсаюза будаўнікоў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сіла ў адзінстве. У Хойніцкім раёне праходзіць 22-й абласны турслёт працоўнай моладзі. Інтэлектуальныя батлы, спартыўныя эстафеты, турыстычныя выпрабаванні і творчыя конкурсы. Удзельнікі не толькі паказваюць сілу, але і даказваюць, што іх галоўны рэсурс – умение быць адзінай камандай. Падрабязнасці раскажа Дар'я Дрожжа. Здравствуйте, гости дорогие! Добро пожаловать в мое царство, государство. Проходите, не стесняйтесь, отдыхайте. Наслаждайтесь. Кожны турслёт не абыходзіцца без лагера. І кожная каманда падыходзіць да яго стварэння па-свойму. Калінкавічы ў гэтым годзе абралі казачную тэму «Царэўна жаба». Рыхтавалі касцюмы, прадумвалі сцэнарый. І, як прызнаюцца самі удзельнікі, галоўным было дадаць гумар і стварыць добрый настрой. Готовились мы за 2 недели, тщательно все продумывали, придумали сценарий. Мы хотели немножко комичнее сделать, чтобы было интереснее. Комичность – необычная ситуация, как раз-таки подогнанные под турслёт. Поэтому оно будет смотреться весело. Мне очень нравится мой наряд. Для Хойніцкага района прыняць слёт – вялікая адказнасць. І першыя ж гадзіны гэта пацвердзілі. Надвор'е паднесла сюрпрыз. Напярэдадні адкрыцця разгулялася бура. Але замест панікі – наладжаная праца. Тых, хто прыехаў раней, не раздумваючы, кінуліся дапамагаць таварышам. Мы помогали людям, которые от этой бури улетели палатки. Мы помогали доставать из канав всяких, из поля вот этого вот. Доставали палатки, лежаки, ну и всякое такое другое. И все дружненько украсили. Хотелось бы представить наш район только в лучшей стороны и достойно. 22-й турслёт адзінства сабраў на Хойнікшчыне рэкордную колькасць удзельнікаў – каля 400 чалавек. З кожным годам геаграфія толькі пашыраецца. Калі раней гэта быў выключна рэгіён, то ў гэтым годзе да руху далучыліся суседзі з Бранскай вобласці. Мы хотели вот так кратко обозначить культуру русского народного быта. У нас можно заметить, что тут есть инструменты. Гусли, балалайка, у нас есть бытовые предметы, посуда под роспись русскую народную, у нас есть самовар, такие вот великолепные лапти. Кожны лагер – міні-раён. Адлюстроўвалі сімвалы сваіх раёнаў, культуру, нават вядомыя брэнды прадпрыемстваў. Единство, не слово, а сила в пути. Когда рядом друзья, легче дальше идти. У костра, под небом, среди добрых людей. Этот слёт нам запомнится сотней огней. Удзельнікаў наведаў намеснік старшыні гомельскага аблвыканкама Дмітрый Алейнікаў. Гаварылі пра патрыятызм, матывацыю і сям'ю. Абмеркавалі год беларускай жанчыны. Моладзь задавала пытанні пра спорт и кадры. Атмосфера максимально доброзычливая. Они, как все молодые люди, хотят выделиться, хотят показать, рассказать о себе, задать вопрос, может быть, и не такой уже интеллектуальный, и такой уже, то есть имеющий какое-то такое значение. Но, тем не менее, они молодые, у них есть здоровый интерес к жизни, есть конкуренция между собой, поэтому здорово, когда вот такое происходит, общение, а тем более на природе. Пасля сур'ёзнай размовы час для драйву. У праграме 3 дзён 14 конкурсаў. Турыстычная полоса, спартыўнае спаборніцтва і творчыя нумары, бітва діджеяў. Кожны знойдзе занятак да душы. В турслётах бывали, опыт имеем, но здесь в первый раз. Хотим от турслёта получить положительных, хороших эмоций, провести время с пользой и, конечно, занять призовое место. У нас ребята же разносторонние приехали. Есть спортсмены, есть и творческие личности. Ну, у нас такая сбалансированная команда. Готовили и визитная карточка, и песни. Кто что будет делать, кто что будет закупать, что нужно будет привезти, как украсить. В целом все, каждый шаг, каждое все продумано. Потратили много сил, это того стоило. Впечатления только самые наиприятнейшие. Все очень ярко, эмоционально, круто. Мы вообще обожаем такие сходки. Мы всегда в своей компании. Мы всегда получаем огромное удовольствие. Очень любим вот эти вот все конкурсы вообще. Все препятствия. Мы все проходим на ура.
Адзінства 2026 не толькі свята для гасцей, але і падарунак раёну з разлікам на будучыню. Да адкрыцця злёту комплексна добраўпарадкавалі тэрыторыю вадаёма на вуліцы Лермонтова. Цяпер тут ёсць валейбольная пляцоўка і абсталяваны зоны адпачынку. Пасля ад'езду ўдзельнікаў лакацыя застанецца жыхарам раёна. Вось так, весела, з запалам і па-гаспадарску Хойніцкі раён сустракае гасцей. Каля 27 каманд, і у кожнай з іх свая гісторыя. Тут вараць кашу, паляць вогнішчы, спяваюць пад гітару і праходзяць выпрабаванні на трываласць. Але галоўнае для іх нават не перамагчы, а пабыць разам, аб'яднацца. І яны з гэтым вельмі добра спраўляюцца. Дар'я Дрожжа, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель», Хойніцкі раён. Апошнія дні лета – традыцыйная пара збору ў школу. Для шматдзетных сем'яў гэты перыяд асабліва хвалюючы і затратны. І тым каштоўнейшая ўвага і падтрымка з боку дзяржавы, якая ўвасабляецца ў штогадовай акцыі «Збяры партфель першакласніку». На Хойнікшчыне намеснік старшыні аблвыканкама Дмітрый Алейнікаў асабіста павіншаваў з надыходзячым днём ведаў адну з самых вялікіх дружных сем'яў рэгіёну – сям'ю Коломейчук, дзе выхоўваецца 9 дзяцей. Такие большие семьи, которым действительно необходимо, надо, то есть всегда приятно вручить этот портфель, всегда приятно увидеть их улыбающиеся лица, родителей. Прекрасная семья, прекрасные родители, прекрасные дети, все разговорчивые, все улыбаются. Никто не боится идти в школу. У гэтым годзе ў першы клас ідзе маленькая Валерыя, а яе старэйшыя браты і сёстры ўжо вучацца ў школе і каледжы. Для ўсіх падрыхтавалі карысныя падарункі, партфелі са школьнымі прыналежнасцямі для малодшых, спартыўны інвентар, мячы, ракеткі, скейтборды і салодкія прысмакі да святочнага стола. Подарили деткам нашим много вкусного, много хороших эмоций, портфели. Дети очень довольны, рады. Огромное всем спасибо. Детям радость и нам подспорье. Все-таки семья большая, всего очень много нужно. Усяго ж у рамках акцыі «Падарункі да 1 верасня» атрымаюць каля 3000 дзяцей па ўсім рэгіёне. На пагранічнай заставе «Новая Гута» адбылася ўрачыстая цырымонія прыняцця лейтэнантаў-выпускнікоў у афіцэрскі састаў. Гомельская пагранічная група папоўнілася дастойнай зменай. У прысутнасці кіраўніцтва і старэйшых калег 17 маладых абаронцаў у граніцы прынялі кодекс гонору, пакляліся свята абараняць спакой радзімы. С самого детства у меня появилась мечта стать офицером-пограничником, потому что у меня в семье был дедушка. Он был, конечно, не пограничником, он был летчиком. И я решила то, что я хочу быть тоже военнослужащим и продолжать, так скажем, династию военнослужащих в семье. Я смотрела на него, и для меня он был пример. Застава носіць імя поўнага кавалера ордэна славы старшыні Михаила Миколаева, а усталяваны тут мемарыял служыць сімвалам мужнасці для новага пакалення. У працяг баявых традыцый на заставе правялі рытуал перадачы агню, як даніны памяці подзвігу продкаў. Мы делали все, чтобы служба у них была немножко полегче, чем у нас. Потому что и условия, и в Республике Беларусь созданы великолепные условия жизни, службы и отношений к ним. Мы можем желать им только здоровья и семейного счастья. Для заставы это мероприятие впервые в таком формате проводится. Но самое главное – это сохранение исторической преемственности от поколений ветеранов, лейтенантов-выпускникам, чтобы они помнили и продолжали традиции наших пограничников-ветеранов. Урачыстыя рытуалы завершаны, і наперадзе у маладых лейтенантаў адказныя баявыя будні. Новая змена заступила на ахову граніцы, гатовая з гонарам працягваць слаўныя традыцыі беларускіх пагранічнікаў. Прафсаюзы будаўнічай галіны Беларусі і В'етнама умацоўваюць супрацоўніцтва. Працоўны візіт дэлегацыі ўсходняй краіны разлічаны на 4 дні. Замежныя госці вывучаюць перадавы беларускі вопыт сацыяльнага партнёрства, аховы працы і высокай вытворчай культуры на флагманскіх прадпрыемствах. У нашым рэгіёне галоўнай пляцоўкай для дыялогу стаў гомельскі домабудаўнічы камбінат. У цэнтры ўвагі в'етнамскіх калег унікальны вопыт прадпрыемства, дзе плённа працуюць амаль 3000 высокакласных спецыялістаў. Прызнаны лідар будаўнічай галіны дэманструе замежным партнёрам узорнае ўзаемадзеянне адміністрацыі і прафсаюзнага камітэта. Дзейсны калектыўны дагавор гарантуе работнікам бездакорныя умовы працы, трывалую сацыяльную абароненасць і шырокі пакет дадатковых ільгот.
традиции и культуру, и дружба с народом Вьетнама нас связывают уже давно. И главный принцип профсоюз объединяет. У нас есть общие цели, задачи. Основное, это, конечно же, защита трудовых прав трудящихся. Именно поэтому наша делегация в прошлом году съездила во Вьетнам, посмотрела, в каких условиях они работают, какие предъявляются требования. Соответственно, мы уже пригласили эту делегацию к нам. Убежден, такие визиты, такие встречи, они носят полезный характер не только во благо профсоюза, но и укрепление межгосударственных отношений в целом. Акрамя прафесійнага абмену, праграма візіту ўключае знаёмства з гістарычнай спадчынай культурнымі аб'ектамі Беларусі. Гэта дазваляе спалучыць вытворчы дыялог з умацаваннем сяброўскіх сувязей паміж краінамі-партнёрамі. Захаваць бяспеку падлеткаў у лічбавым асяроддзі і на вуліцах рэгіёна. У гомельскім аблвыканкаме прайшло пасяджэнне камісія па справах непаўналетніх. У цэнтры ўвагі прафілактыка кіберзлачынстваў з удзелам непаўналетніх, а таксама папярэджанне правапарушэнняў у грамадскіх месцах напярэдадні новага навучальнага года. Колькасць кіберзлачынстваў, учыненых самімі падлеткамі, у рэгіёне нязначна знізілася. Галоўную трывогу спецыялістаў выклікаюць факты, калі дзеці становяцца ахвярамі сеткавых ашуканцаў. Сярод распаўсюджаных схем заблакіравання аккаунтаў iCloud з наступным вымагальніцтвам. Фішынгавыя спасылкі і ашуканства пры куплі брэндавых рэчаў на перадаплаце. Дзеля абароны дзяцей Міністэрства ўнутраных спраў распрацавала комплексныя метадычныя рэкамендацыі і памяткі. Больше всего нас беспокоят те факты, когда наши подростки подвергаются киберпреступлениям со стороны мошенников. Поэтому разговор сегодня будет идти не только о профилактике самих преступлений, но и самое главное, нам не допустить совершения преступлений в отношении несовершеннолетних подростков. Ну и второй вопрос – совершение преступлений в общественных местах. Нас беспокоит вопрос нахождения несовершеннолетних в вечернее ночное время, когда они совершают преступления и правонарушения. Кроме того, разговор будет и задача наша посмотреть внимательно на нахождение несовершеннолетних в ночное время, которые не достигли возраста 16 лет. С пачаткам навучальнага года праваахоўнікі ўзмоцняць кантроль за правядзеннем маладзёжных дыскатэк і знаходжаннем падлетку да 16 гадоў на вуліцы ў начны час без нагляду дарослых. Драўнянае чорнае золата. Менавіта так у свеце называюць мураны дуб – матэрыял, які цэніцца даражэй за каштоўны метал. Беларусь – адна з найрэдкіх краін, дзе яшчэ ёсць яго запасы. На дне сожа каля пасёлка Чонкі знайшлі цэлую рэліктавую дубраву. Вага аднаго ствала амаль 15 тонн, а ўзрост самага старажытнага экземпляра і да 7000 гадоў. Нашы корэспандэнты з падрабязнасцямі. Река катит воду, конца им не видно, затем поворотом опять поворот. Кажуць, калі справа да душы і работа спорыцца. У Александра Дупанова так і выйшла. Будаўнічая адукацыя, навыкі аквалангіста і шырая любоў да прыроды. Усё склалася ў адно. Ён мог бы ўсё жыццё будаваць дамы, але амаль 40 гадоў таму зацікавіўся матэрыялам, пра які тады ў Беларусі амаль ніхто не ведаў. Інфармацыі мала, тэхналогій таксама. У распараджэнні толькі стары катер. Приехали друзья из Германии и попросили мореный дуб. Но в результате оказалось так, что никто не смог сделать этот заказ. И я просто заинтересовался, раз уже столкнулся, мне это понравилось. Ну и вот потихоньку и занялся этим. Пробовали очень многие. Но это обычно 3-5, максимум 7 лет, и все уходили. Это очень сложная работа, это очень сложный труд. Здесь надо годы терпения, выдержки. Для нас самое большое счастье, вот именно эта вся красота, которую вот мы видим. Мы на своей территории, у нас не найдете ни одного окурка, ни одной стекляншки. Мы все полностью убираем, чтобы, как раньше мы в детстве бегали босиком по траве, чтобы детки могли сюда приехать и походить. Сёння прадпрыемства Александра Дупанова адзінае ў краіне акрэдытаванае на такі від работ. У арсенале ўласныя распрацоўкі, спецыяльныя платформы для пад'ёму шматтонных ствалоў і каманда прафесіяналаў. Але сам ён па-ранішнаму з трапятаннем ставіцца да кожнага дрэва. Из всей партии в этот раз мы надеемся, что самый лучший корень, и из него мы сделаем какое-то очень хорошее изделие. Вот это наиболее удачный, на наш взгляд, ствол.
Он где-то будет в районе 6 тысяч лет. Возраст взят на основании тех результатов, которые были раньше у нас получены. Самый старый материал, который нами был добыт и сделан радиоуглеродный анализ, 8110 лет. Менавіта такія экземпляры і знайшлі гэтай вясной каля пасёлка Чонкі. Сёлета гэта першая такая знаходка. Па папярэдняй ацэнцы ўзрост дрэваў больш за 2000 гадоў, аднаму да 7000. Вага аднаго такога бервяна дасягае 15-20 тонн. У каламутнай вадзе вадалазы шукалі іх тыднямі, арыентаваліся па эхалотах і іншых прыборах. Але знайсці на дне толькі палова справы. Галоўнае захаваць, бо мораны дуб – гэта не проста дрэва. Это экологически чистый продукт. Жил, рос еще в доиндустриальную эпоху, когда не было заводов, фабрик. У него очень большая, огромная цветовая гамма. Здесь собраны все ценные породы древесин. Кемпас, Венге, Мербау. Все вот эти палисандры, все цвета можно найти в мореных дубах. Сам по себе мореный дуб, он олицетворяет именно профессионализм мастеров. Изделие из мореного дуба не просто так является украшением самых элитных, самых древних и самых знаменитых дворцов. Упершыню на дне ракі знайшлі не толькі дубы, але і лістоўніцу, якой каля 800 гадоў, а яшчэ паваротны якар часоў Вялікай Ітчыннай вайны. Ну вот нашли мы такой якорь, он, значит, 400 килограмм веса, очень интересный экземпляр. Вот будем разбираться. Это мы для своего музея оставим. Малодшы сын Александра, Сергей Дупанаў, навуковы супрацоўнік Інстытуту лесу Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, праводзіць даследаванні паднятых ствалоў. Яго задача – вывучыць, якімі былі дубравы шмат вякоў таму и дапамагчы аднавіць іх у будучыні. Я делаю дендрохронологический анализ спилов мореного дуба. Здесь каждый ствол жил свой период разный, и в период его проживания были разные климатические и гидрологические условия. Благодаря исследованию спилов можно понять по ширине колец, какие были условия, конкретный промежуток времени. Это прогнозирование посадок будущих для восстановления пойменных дубрав и для датировки археологических находок из древесины дуба. Трапляючы кіслароднае асяроддзе, мораны дуб без спецыяльнай апрацоўкі можа ператварыцца ў звычайныя дровы. Таму кожны ствол адразу упаковваюць у герметычную плёнку. Затым сушка, якая доўжыцца не менш за 3, а то і 5 гадоў. І толькі тады матэрыял становіцца прыдатным для вытворчасці. З усёй паднятай партыі ў перапрацоўку пойдзе толькі малая частка. Занадта складаныя ўмовы залягання. Такая драўніна на вагу золата. Яе купляюць у Расіі, Англіі і Германіі. Дар'я Дрожжа, Александр Чернышевич, телерадиокомпания «Гомель». Зайцы, ваўкі, лісы і драпежныя птушкі, падбітыя на аўтатрассах, атрымалі другі шанс на жыццё ў Октябрьскім зоопарку. Тут вылечылі і паставілі на лапы сотні братоў нашых меншых. У адказ на чалавечы клопат дзікія звяры людзям давяраюць і дазваляюць нават немагчымае. Ірына Драбышэўская з падрабязнасцямі. Иди, мой мальчик, иди, мой хороший. Не боитесь такому волку впасть в руку? Ну, конечно, страх присутствует. Дикому животному любому нельзя доверять, какое бы оно ручное не было. Но я их просто вырастила с маленького возраста. Наглядчик и ветеринар Октябрьского зоопарка Кристина Холодок, быццам жанчына-ваўчыца. Юныя пухнатыя пастаяльцы ваўкі Маша и Саша успрымаюць яе не інакш як маці родную. Им месяц было, когда они поступили. Они обессиленные были, мы их с бутылочек еще кормили. Мясо учили есть. Вот ко мне они нормально. Ну, не ко всем. Поступили они обессиленные. 4 их привезли. И вот только 2 осталось, потому что они, как правило, очень тяжело их выходить всех. Выратаваннем жывёл у гарадскім пасёлку Октябрьскія займаюцца ўжо 23 гады. Улетку 2003-го дабрачынны рух тут адкрыў дзікі кабанчык Топа, якога знайшлі у лесе. Все начиналось с одного вольера. Вот в одном вольере пожил этот дикий поросенок, потом появился пони наш, который по сегодняшний день живет у нас. Здесь у нас ястребы, которых ходят люди, где-то на обочине с подбитым крылом, где-то просто обессиленные. Если они обессиленные, мы восстанавливаем им силы, выкармливаем, пускаем в дикую природу. А с подбитыми крыльями, естественно, они уже не жильцы в дикой природе, они не выживут, просто они будут легкой жертвой для других хищных птиц, и они остаются жить у нас. Гоша, иди сюда. Иди, мой мальчик, иди, мой хороший.
Паўліна Гошу ў беларускіх лясах, вядома, ніхто не знаходзіў. Ён набыты спецыяльна для біоразнастайнасці. За 20 гадоў плошча зоопарка вырасла. Жывёл тут уже больш за 70 відаў і каля 400 асобін. Пухнатыя пастаяльцы тут як дзеці, амаль усе маюць імёны. Это енот Полоскун, наш малыш по кличке Сникерс. Любит очень бананы, конфеты, шоколадки. Но ему это в изобилии, конечно, не дается, потому что вредненько будет в большом количестве. Но так побаловать, конечно, приносим. Тяжелый парень. Килограмм 15 под 20 весит. Как взрослая собака, хорошая. Аднак песціць жывёл трэба асцярожна. Некаторыя прысмакі могуць проста забіць. І гэта праблема шматлікіх зоопаркаў, калі ад рук наведвальнікаў жывёлы гінуць. У нас посетители очень часто, хотя везде развешаны таблички, что кормить запрещено, особенно хлебом, потому что для диких животных хлеб – это яд, особенно свежий хлеб. Потому что там содержатся дрожжи, которые вызывают брожение в желудке, особенно у жвачных животных, у диких копытных. Бывали случаи, да, перекармливали, но мы успевали спасать многих. Капельницы делали, но, как правило, некоторые животные погибали от рук посетителей. У кулінарнай бяспецы тут хіба што Міхал Патапыч. Кажуць, ён самы вялікі мядзведзь у Беларусі. У шматслойнай клетцы яго дрэнна бачна і наведвальнікі блізка не падыходзяць. Між тым, новае паступленне жывёл арганізуюць егеры, прыродаахова і проста добрыя людзі. Ну а ветэрынар Крысціна працягвае несці сваю службу. Узамен атрымлівае не толькі заробак, але і тое, што яшчэ больш каштоўнае. Животные дают очень много доброты. Здесь работать мне очень нравится. Я здесь отдыхаю душой. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.